Значыць, глядзі. Як толькі пачуеш маё хе-хе, адразу выскокваеш і пачынаеш. А давай ты не будешь кашлять, а то феечка подумает еще, что ты захварэў, хвалявацца пачне. Ну, магу не кашляць, магу, напрыклад, гучна пазяхаць. А так феечка вырашыць, что ты спать хочешь. Давай як-небудзь по-іншаму мне команду давать. По-іншаму? Ну, так адразу і не прыдумваецца. А может, ты смеяться будешь? З-за чаго? Ну, просто нібы смешинку проглынуў, і у цябе цудоўны настрой. Выдатна атрымліваецца. Значыць, дамовіліся? Добра. Ідзі рыхтуйся, а я феечку чакаць буду. Добры вечар, сябры мае. Прывітанне, феечка. Як жа хутка яна з'явілася. Што ты кажаш, Цёмачка? Я кажу, як добра, што вы з'явіліся, феечка. Я старалася усе справы загадзя зрабіць, каб хутчэй у калыханцы быць. Зараз будзем у што-небудзь цікавае гуляць. Цудоўна. Ці паспеў ён ужо перапрануцца? Хто паспеў? Я кажу, правільна вы зрабілі, што ў самым пачатку праграмы з'явіліся і нават паспелі сукенку прыгожую перапрануць. Табе падабаецца? Вельмі вы такая прыгожая. Дзякуй, Цёмачка. А чаго ты смяешся? Нешта не так з маёй вопраткай? Ты мне скажы. Усё так, феечка, а проста настрой у мяне сёння вясёлы. Ну, дзе ты падзеўся? Цёма, з табой дакладна ўсё ў парадку? Ну, вядома, ну не хвалюйцеся, проста, я кажучы, я смяшынку праглынуў. Што ж такое? Паспрабую інакш. Хе-хе. Цёма, ты не захварэў? Не ворушиться, Ой, І не паварочвацца. не поворачиваться, Не буду. Інакш ператвару вас у касмічны пыл, пыл, пыл. Касмічны пыл? Цёма, на што захапілі іншапланецяне? Відаць, так. І што зараз будзе? Вы толькі не хвалюйцеся, феечка, у вас жа ёсць я. А я вас і ўсю калыханку заўсёды выратую. А як? Зараз з гэтым касмічным злодзем разбяруся. Толькі вы не паварочвайцеся. Ой, Не буду. А, вось табе, вось табе, вось табе, вось. Тёмочка, ой-ой-ой, Тёма, Тёмочка, осторожней, Тёма. Ну як ты? Усё ў поўным парадку. Небяспекі, феечка, больш няма, і нашай калыханцы нічога не пагражае. Ну і ну. І як жа ты з гэтым іншапланецянінам справіўся? Адной левай. Раз, два і гатова. Некалькі прыёмчыкаў паказаў, і ён напалохаўся. А ты яшчэ і прыёмы абароны валодаеш. Вядома, так што, феечка, нічога не бойцеся. Не буду, калі ў нас ёсць такі супер Цёма. Ай, гэты іншапланецянін болей да нас не прыляціць. Я так табой ганаруся, Цёмачка. Добры вечар, а вось і я. Прывітанне, феечка. Прывітанне, буслічак. А чаму ты так позна з'явіўся? А, ну, А у нас тут такое было. ты ведаю я. Іншапланецянін. І наш Цёма сапраўдным героем аказаўся. Пачакай, а адкуль ты ведаеш пра іншапланецян? Проста я таксама яму некалькі прыёмчыкаў паказаў. І я тыж, тыж, калі ён ад Цёмы бег. І ты? Ну так, калі ў калыханцы ёсць супер-буслік, можаце, феечка, не хвалявацца, у крыўду не дам. Дзякуй, дзякуй, супер-буслік. Толькі маску не забудзься зняць. Якую маску? Ну вось гэту іншапланетную. Ой, ай, забыўся зняць. Ой, яшчэ і забыўся. Ну, нічога табе даручыць нельга. Ну, як можна было маску на патыльцу нацягнуць, га? А я не змог інакш, бо чубка моя не змясцілася. Ну, вось, значыць, чаму ты так доўга не з'яўляўся? Я і смяяўся, і кашляў, і пазяхаў. Уй. А, гэта у вас такія сігналы былі, каб іншапланецянін з'явіўся. Ага. Ды чуў я ўсё, толькі спрабаваў з гэтай маскай і дзюбкай справіцца, а яно не атрымалася. А я здагадалася даўно, што гэта не іншапланецянін, толькі выгляду не паказвала. Хацела дагуляць у гэту цікавую гульню. Федька, мы ж не проста так такую гульню прыдумалі. Мы хацелі, каб вы ведалі, што ў вас ёсць сапраўдныя абаронцы. Ага, і нічога не баяліся. Дзякуй, мае даражэнькія, і за цікавую гульню, і за тое, што заўсёды гатовыя прыйсці на дапамогу. Можаце на нас спадзявацца. Ага. Цудоўна. Я лічу, што наш супербуслік і суперцёма за смеласць і знаходлівасць атрымаюць узнагароду. Цікавы мульцік. Вядома. Ура! Глядзім. Ай, ну а зараз, супергероі, будзеце да сну рыхтавацца? Будзем, зубкі чысцім Лапкі, тварыкі мыем. і ў ложачкі бяжым. Правільна, сны гераічныя глядзець, якія я вам абяцаю. Добрай ночы вам, дзяўчынкі і хлопчыкі. І чароўных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.